Итак, рады вітаць вас, дзякуй, што прыйшлі, дзякуй, што глядзіце нас. Сёння мы распачынаем па новай, ці аднаўляем, ці працягваем цыкл лекцый, который называецца у нас агулам «Кава з гісторыкам». Сёння мы пачынаем гэты цыкл, які будзе складацца ў Варшаве з 6 лекцыяў. Першую лекцию буду читать я, далее буду читать, рассказывать на свои темы, отказывать историки іншие. Историки находятся зараз в эмиграции, у Польши в основном. Так что открыты до, что называется, супрацоўніцтва, коли кто хочет, что называется, можете связаться, мае некие темы важные, актуальные, то мы можем абмеркаваць еще. Есть варианты с тем, как кагосьці долучить до нашего шановного грона. 6 лекций будет в Варшаве, так само будут лекции у Вильне, так само будут лекции у Празе, так само будут лекции у Гданьску и Белостоку. За ближайших, відповідно, полгоды мы это все зробим ближайшим часом, так что чекайте трансляции, глядите их. Знову ж таки, они будут размещены так само на электронных ресурсах, штосьці у Ютубе, штосьці будзе размещена на сторонках, відповідно, НАО, штосьці будзе размещена на адмысловым канале, які так і называецца «Кава з гісторыкам». До речі, мы уже там пачыналі у тым годзе, так что там ёсць некалькі ўжо, падаецца, 2 лекцыі, які мы рабілі з калегамі тут усюдна прысутнымі, у тым ліку пра пытанні, звязаныя з Рокашам у Великім княстве Літоўскім, пра асэнсаванне права на супраціў тыраніі у Великім княстве, но менавіта у наших продкаў. Так? Что важно и про что мы сегодня будем казаць? Сегодня будем казаць с вами про ситуацию, якая адбылася у пачатку 17 стагоддзя, про хіба апошнюю великую войну, которую выиграла Великое княство Литовское и корона польская у менавіта Московской державы и, відповідно, апошняе великое павелічэнне яе тэрыторыі, якое адбылося ў 1618 годзе. Зразумела, што для польскага королевства, для Польши, гэта таксама для польскай ідэалогіі, асабліва 19 стагоддзя, бо мы говорим про то, што ідэалогія, в прынцыпе, выбудоўвалася для нацый, выбудоўвалася ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя. Гэта такая вельмі культавая падзея, таму што, зноў ж такі, в 19 стагоддзе ведаемся, што нас захапіла Расійская імперія, і зразумела, што наша шляхта паланізавалася, она была ўжо польскай па духу, яны змагаліся супраць Расіі ў складзе, адпаведна, паўстанцаў. І падчас паўстання яны збольшага разумелі, што ад Расіі можна адскачыць толькі пры дапамозе разам з палякамі. Адпаведна, гэтыя падзеі для польскай ідэалогіі, гэта, канешне, знакамітая гісторыя пра холод рускі, про тое, што палякі былі на Кремлі, ці былі там палякі на Кремлі, мы про это сёння і паговорым, і як яны там былі, і хто это былі, палякі альбо не палякі. Зразумела, што апошнім часам у святле гэтых падзеяў, які адбываюцца зараз, уварванне Расіі в Украіну, гэта все стало вельмі актуальным, і, адпаведна, паспрабуем зараз разобрацца, хто там быў, што там было, як это выглядала ўжо менавіта з беларускіх нацыянальных пазіцый. У сучасным разуменні наших нацый паспрабуем трохі гаварыць пра тое, чым адрозніваецца сучаснае разуменне ад разумення таго часу. Итак, сёння таксама хочу падзячыць, адпаведна, еўрапейскі звяз, который трохі даваў фундацыю пад гэты праект агулам. І, адпаведна, пачынаем. Так. Пачнем з таго, уласна кажучы, якія ў нас былі адносіны з суседзямі. Я думаю, што ўсе вы ведаеце, што ні з адной краінай свету мы не воевали так доўга, як з Маскоўскай дзяржавай. Чаму не з расійскай? Таму што расійская настала пры Петры I.
Адпаведна, пералік гэтых войнаў, гэтых канфліктаў вы бачыце зараз перад сабой. І прэтэнзіі, пэўныя прэтэнзіі, да, на нашыя землі, на ўсходнюю Еўропу пачалі там узнікаць у галавах маскоўскіх цароў, ну, прыблізна яшчэ там пры царах кшталту там Васіля. Яны самі сябе абвясцілі царамі. Наша дыпламатыя ў гэтыя часы, пра які будзем казаць, пра пачатак 17 стагоддзя, не прызнавала іх царамі. Ну, бо царь гэта кесарь, і, адпаведна, у трансляцыі. Адпаведна, нашыя называлі, што такога, казалі заўсёды, паказвалі граматы, у якіх маскоўскія цары іменаваліся вялікімі князямі маскоўскімі. І так было, в прынцыпе, да часоў патопу, калі сапраўды ўжо храбціну гэтаму народу этнічнаму, этой нацыі шляхецкай сламалі, і тады ўжо размова была пра тое, што трэба было нейкім чынам прызнаваць рэчаіснасць, ну і пачалі пагаджацца з імператарскімі тытуламі расійскіх імператараў. Ну, пазней ўжо падчас, адпаведна, паўночнай вайны і ўсяго астатняга, гэта ўжо стала такой практыкай пастаяннай. Да гэтага часу мы мелі сітуацыю з тым, што была Вялікае княства Маскоўскае, было Вялікае княства Літоўскае. І для нашай дыпламатыі, для нашых афіцыйных асобаў так гэта выглядала. Асобна можна паговорыць пра тытулатуру, але пачнем адразу ўжо з самого тэксту. Маем зараз у нас прыблізна гадзіну на тое, каб укласці дастаткова вялікі матэрыял у гэтай сціслае пракрустава ложа фармату. Итак, значит, маем ситуацию с тем, что, адпаведна, пачынаючы з памежных войнаў пачатку 16 стагоддзя, ситуацию с тем, что просто Великое княжество настолько далеко пошло на усход, что, в принципе, по тому уровню коммуникации контролировать такую территорию они уже не могли. Вельмі далёка было ад Вільні, но тым больш, она вот яшчэ больш ад Кракава, дзе тады жылі, аб'ектыўна жылі гэтыя нашы вялікія князі. Адпаведна, гэтыя ўскрайкі, заселеныя нейкімі людзьмі, княжескімі родамі, які кантралявалі сваю тэрыторыю, да, гэтай сітуацыяй скарысталіся масквічы і пачалі запрашаць гэтых князёў, в асноўным усялякіх Рюрікавічаў ці Гедымінавічаў, да сябе ў першыя лавы Баярскай думы. Яны пераходзілі у Маскоўскае княства, і пакуль там не з'явіўся чалавек, который реально пачаў іх ламаць, ну, кшталту Івана Жахлівага, яны, в прынцыпе, былі дастаткова задаволеныя тым, што яны мелі ў маскоўскай дзяржаве. Ну, бо, зноў ж такі, у складзе гэтага вялікага аб'яднання Вялікага княства і кароны яны не былі, скажем так, кіруючай сілай. Москва, што характэрна, да, і в прынцыпе, што трэба разумець для нас, сучасных, яна працуе стратэгічна. Яна не працуе на хоп-хоп, сегодня мы зробім одно, завтра мы зробім другое, там, і з поля ветер, адкуль там дым. Так это не працуе. Яны працуюць доўга ў доўгую. Яны разыгрываюць даўгую шахматную партыю. І гэта трэба разумець. Далей, трэба разумець, што Москва ўжо з часоў 16 стагоддзя, з часоў, власна кажучы, Аршанскай бітвы не была, ніколі она не была адсталай, убогай і дзікай. Яны закупалі зброю, яны закупалі вайсковых спецыялістаў, інжынераў і так далей у Еўропы. І яны ўжо з часоў Аршанскай бітвы, мы там хвалімся тым, што ў нас там выкарысталі артылерыю, у іх таксама была артылерія, дзякуючы артылерыі, дзякуючы гакаўніцам, то есть стрэльбам тагачасным. Яны ўзброілі тады ўжо сваю армію ў гэтыя все тэхналогіі. І, адпаведна, не трэба сваіх ворагаў, да, дыскрэдытаваць, тому што это таксама змяшае ўзровень вашай перамогі. В разным выпадку мы маем вельмі моцнага стратэгічна думаючага ворага, які разглядаў сябе як наш вораг. Да? І мы таксама, в прынцыпе, мелі в традыцыі значэнне Москвы як нашага спрадвечнага ворага. То есть там, ну, все наша дакументацыя, вся наша, она сведчыць пра тое, што гэта спрадвечны вораг, уцякаць у землі якога азначала дзяржаўную здраду. Ось.
Значыць, вялікае сутыкненне ўжо спачатку Великага княства літоўскага а потым ужо і ўсёй Рэчы Паспалітай унійнай дзяржавы адбываецца падчас інфлянскай вайны, потым адбываецца полацкая вайна. У нас две вайны, у нас не Ливонская вайна агульная для России, да? У нас две іх, да? У нас две вялікія кампаніі. Про это это асобная історыя. Ось. Потым у нас адбываецца, як ведаеце, Смаленская вайна, менавіта за Смаленск в асноўным, ну альбо в савецкай расійскай традыцыі это русско-польская вайна. Да? Потым у нас ідзе Смаленская вайна за Смаленск в 32-34, потым тое, што коротко называецца потопом, ну, почекайте потом. Ось, это для агульнага, што называецца, грамадства. Там шмат варыянтаў было з тым, хто за каго. Адпаведна, грамадзянская вайна і паўночная вайна у Великім княстве, потым барская канфедэрацыя, вайна за незалежнасць у 92-м, ну і потым ужо спроба рэвалюцыі. Это такая аўтарская інтэрпрэтацыя трохі спрошчаная, але пераходзім ужо менавіта да таго, што это было ў плане матэрыяльным і ў плане, скажем так, рэальнай палітыкі, усведамлення гэтай палітыкі на той час. Тое грамадства, пра якое мы будзем казаць, гэта было грамадства станавае. Гэтае грамадства усведамляла сябе як супольнасць пэўных людзей. Пра гэтыя ўсе асаблівасці ментальнасці можна асобна шмат размаўляць, але грошы браліся ў канкрэтных людзей, пад ресурс канкрэтных людзей наймаліся войскі і прыхадзілі войскі. Шляхта была абавязана службай не толькі гаспадару, ці наймалася не толькі да гаспадара, да дзяржавы, як увасаблення гэтай дзяржаўнасці, але таксама і да сваіх паноў, якія былі іх непасрэднымі, власна кажучы, уласнікамі зямлі, ці якія забяспечвалі ім нейкія палітычныя бонусы, ці грошы давалі за службу. Таму, адпаведна, маем сітуацыю з тым, што вось гэта на той этап формавання дзяржаўнасці, на этап прыблізна сярэдзіны 16 стагоддзя, 17 стагоддзя, вся гэта дзяржава выглядала такім чынам, што вакол магнацкіх дамоў фармаваліся ресурсы, збіраліся ресурсы, якія потым дзяржава выкарыстоўвала дзеля таго, каб нешта рабіць з знешняй палітыкі і ва ўнутранай палітыкі. Такім чынам атрымліваецца ў нас, што у Великім княстве літоўскім былі свае асноўныя буйныя фаміліі ці роды, такія як Радзівілы, Хаткевічы, Сапегі, Валовічы, Кішкі і etc. У кароне, адпаведна, на той час былі асноўныя канкурыруючыя сілы, гэта збароўскія. При Баторыі і Жыгімонце кіраванне шляхты фактычна ажыццяўляўся, натхняў шляхту і сярэднюю, скажем так, частку шляхецкага стану замойскія, якія збароўскія з замойскімі варагавалі вельмі моцна. І потым, адпаведна, былі таксама дастаткова выскачкі, скажем так, мнішкі, якія вельмі хутка зрабілі фартуну і выйшлі наперад. Пра гэта прозвішча будзем яшчэ шмат казаць у сувязі з гэтымі падзеямі. Таксама былі любамірскія, але тут таксама ёсць нюанс, звязаны менавіта з украіннай магнатэрыяй, адпаведна з родамі, якія, в прынцыпе, пасля Люблінскай уніі сталі часткай кароны. А гэта, власна кажучы, роды, якія былі Гедымінавічамі ў асноўным, прынамсі паводле іх легендаў фамільных, і былі адназначна звязаныя з Великім княствам перад гэтым, на працягу ўсіх папярэдніх пакаленняў. І тут прайшло літаральна 1-2 пакалення. То есть, в прынцыпе, людзі усведамляліся, не маглі, хутчэй за ўсё, адчуваць сябе такімі чыстымі этнічнымі палякамі. Да? То есть, это у любым выпадку у тым стане грамадства яно разумела сябе хутчэй у выглядзе нейкіх родавых сістэмаў. Адпаведна, то есть, польскімі былі правы гэтай шляхты. І таму яны, в прынцыпе, вкратце маглі іменаваць сябе палякамі дзе-небудзь альбо караняжамі. І тут, зноў ж такі, гэта ўжо пытанне, конечно, да нашых украінскіх калегаў, наколькі яны будуць і як яны развіваюць гэтую тэму, але мы можам казаць пра тое, што у гэтых авантурах, у гэтых дзеяннях дмітрыядаў вельмі значную ролю адыгралі менавіта украінскія землі, кароны, караняжы, польскае каралеўства. Але
украінская магнатэрія была адным з рухавікоў гэтага ўсяго працэсу. Адпаведна, на момант пачатку актыўных дзеянняў супраць Масквы мы маем сітуацыю з тым, што, ну, прынамсі, дмітрыядаў гэтых, мы маем сітуацыю з тым, што Вялікае княства Літоўскае, ў асноўным Вялікае княства Літоўскае, вядзе вайну са Швецыяй у інфлянтах. Інфлянты, пра гэта таксама я ўжо тут шмат чого расказваў, калі хацеце паглядзець ролікі. То кава з гісторыкам яшчэ на маладзежным хабе, які рабілі. Пры гэтым, перад гэтым караняжы на чале з Замойскім і з удзелам, в прынцыпе, там невялічка толькі кантынгента Хаткевічаў бралі ўдзел у інтэрвенцыі на Дунайскія княствы, у Валахіі, супраць Турцыі, і, в прынцыпе, была Великая война, якую вело Великое княство, і король вел за свою шведскую корону. У гэтай сітуацыі зразумела было тое, што, скажем так, Великому княству ніяк не выпадае воеваць яшчэ на адзін фронт, бо просто людзей няма з аднаго боку. І з іншага боку мы ўжо мелі не так давно, там 20 гадоў таму, вайну з Масквой, і ведалі яны, чым гэта заканчваецца. Больш таго, які-небудзь Ян Караль Хаткевіч ці Александр Хаткевіч мелі тытульныя ўладанні, то есть это ўладанні, з якіх лічылася іх, власна кажучы, графскае паходжанне, это Шклов, які, ці там які-небудзь Рагачоў, які былі, як ведаеце, не зусім далёка ад маскоўскай мяжы. І ці які-небудзь Сапега Лев Іванович меў радавой маёнтак Чарэя, і таксама ягоныя браты родныя і розныя іншыя сваякі былі альбо у кіраўнікамі і жылі альбо у Аршанскім павеце, альбо там, напрыклад, як бацькі таго ж самага будучага нашага героя Яна Петра Сапегі, яны былі кіеўскімі воеводамі. То есть, яны былі адназначна звязаны з усходам Великага княства Літоўскага, і не ў іх асабістых інтарэсах было, каб ім спалілі маёнткі все гэтыя. Бо зразумела было, што да гэтага справа можа вельмі лёгка дайсці. Зразумела, што у такой сістэме тыя самыя Сапегі, яны і Хаткевічы, і Радзівілы таксама выступалі супраць таго, каб нехта там пачынаў гэтую вайну. Таму першую, адпаведна, Дмітрыяду, як і другую Дмітрыяду, на афіцыйным узроўні блакавала менавіта Великае княства Літоўскае. Яны не хацелі гэтай вайны. Гэта не была трусасць нейкая, ці спрадвечная міралюбівасць беларускага народу і так далей, так далей. Гэта быў канкрэтны палітычны і эканамічны інтарэс. Адпаведна, але праблема заставалася, таму што зразумела, што ў Маскве адбываўся калапс дзяржаўнасці, бо маскоўская дзяржава памёр, што называецца спачатку Іван Жахлівы. Жигімонта Вазы, яго канкурент Карл Сундерман-Ланскі,
пачынае супрацоўнічаць з ягоным ворагам, які захапіў яго карону, і адпаведна спачатку прапускае гэтыя войскі менавіта і разбівае Ян Карлі Хаткевіч пад Кірхольмам у 1605 годзе. Але сітуацыя зноў ж такі паўтаряецца. Наступныя адпаведна маскоўскія князі таксама будуць спрабаваць развіваць эту карту, і пра гэта будем таксама сёння казаць. Значыць, далей адбываецца так, што ў нас першы Ілжа Дмітрій, вось гэты чалавек, які ўпершыню пачаў іменаваць сябе імператар всерасійскі, ён з'яўляецца ў Маскве, з'яўляецца ён там, адпаведна, дзякуючы падтрымкі менавіта польскіх магнатаў Мнішкаў, і надаюць яму касу, і разам з ім, адпаведна, ну, то есть яны ствараюць дынастычную унію, там будуць спрабаваць зрабіць менавіта, прыбачце, не унію нават, а дачку, карацей, Мнішка выдаюць, Маріну, за гэтага самага Ілжа Дмітрія. Ілжа Дмітрій дабіраецца до Масквы, там яго сустракае мама родная. Людзі тагачасныя не мелі інтэрнэту, не ведалі, як людзі выглядалі до того, да? Ну, тым больш, што, ну, мала ли што тут хтосьці гаворыць, тут мама родная пазнала, адпаведна, сапраўды становіцца гэты самы, як мы называем, Ілжа Дмітрій першы становіцца царом, ну, вось, але і запрашае да сябе, да сябе, уласна кажучы, жаніцца ўжо дачку гэтую Маріну разам адпаведна з сем'ямі. Яшчэ, адпаведна, падчас вось гэтых пачатковых гэтых усіх неўрядзіцаў, пачатку этого руха першага яшчэ Ілжа Дмітрія, у нас нашыя памежныя гарады, такія як там Віцебск, Полацк, Магілёў, Орша, яны пачынаюць проста, ну, нашы мужчынкі всякія пачынаюць рабаваць у Маскве. Пачынаюць нападаць на гэтых усіх маскоўскіх купцоў. З іншага боку таксама, то есть мы маем сітуацыю з тым, што калі заключілі вечны мір, то, напрыклад, нашыя паслы прыехалі ў Маскву размаўляць пра дэмаркацыю мяжы паміж Вялікім княствам Маскоўскім, Вялікім княствам адпаведна нашым. Вось, прыехалі яны ў Торопец, наверное, зараз правильно казаць, але, значыць, привезлі з сабой дакументы, які былі напісаны па-руску, і, адпаведна, Александрам і Казімірам, і ў якіх было паказана, што Торопец і ваколіцы яны належаць да Вялікага княства Літоўскага, больш таго, яны павінны даваць службу на Віцебскі замак. На што москалі, адпаведна, прывялі войска і сказалі, што не будзе такога. Ну і там былі памежныя сутычкі, і гэта нашы воеводы, кшталту Друцкага, Саколінскага, яны папрасілі у караля дазвол, каб проста помсціць ім за тое, што яны робяць, то, што нападаюць на нашу тэрыторыю і так далей, што рабуюць нашых купцоў. Карацей, напружанне там заставалася і існавала. Ось, загады не нападаць на маскалей Жыгімонт Ваза пісаў і рассылаў фактычна да 609 года. 604-609 там ёсць загады караля, які там забараняюць это ўсё рабіць і нападаць. Ось, нашыя хронікі, там Быхаўца, розныя там Баркулабаўскія, прабачце, і там іншыя нашыя памежныя там магілёўскія хронікі гавораць пра тое, што нашыя там паехалі, уласна кажучы, у тым ліку і у Маскву на гэтай нашай палякі, як там называлася, паехалі у Маскву на пір да царевіча Дмітрія. 1969 чалавек, ёсць спісак гэтых людзей, гэта ў асноўным палякі, які паехалі на гэта вяселле. Ось там, ну, Вішневецкі, Тарло, Стадніцкі, яны ехалі ў Маскву, па дарозе спыніліся ў Вялікім княстве, правялі, адпаведна, на Вялікдзень ім зрабіў бал Лев Сапега. Лев Сапега чаму важны ў гэтай всей гісторыі, таму што ён быў вялікім канцлерам, а вялікі канцлер — гэта каардынатар выведкі і дыпламатычнай службы ў Вялікім княстве.
Ён быў, адпаведна, у нас не толькі фаварытам у Жыгімонта, да, Жыгімонт яму сапраўды давяряў, это быў сапраўды яго сябра. Але таксама гэта была вельмі важная менавіта такая тэхнічная асоба, якая дапамагала каардынаваць усе дзеянні ў той момант у вялікім княстве у дыпламатычнай сферы. Ён сустрэўся, пра штосьці дамовіліся, мы не ведаем, пра што яны дамаўляліся. Потым яны таксама сустрэліся, менавіта Мнішак сам, бацька і дачка, сустрэліся ў Несвіжы ўжо з заснавальнікам, власна кажучы, гэтай самай знакамітага нашага палаца, адпаведна з Радзівілам Сіроткай, і там таксама пра штосьці дамовіліся. Але адбываецца веселье, гэтае самае, на гэтым веселлі маскоўскія баяры змаўляюцца, там праціўнікі, што называецца, праціўнікі Дмітрія, яны яго забіваюць. І падчас гэтага, але пакуль адбываецца веселье, на гэта самае веселье прыязджае вялікае пасольства. Вялікае пасольства таксама гэта людзі, якія могуць дамаўляцца пра стратэгічны мір. Нам трэба было заключыць стратэгічны мір з Масквой, вялікі мір, які прадугледжваў, што наступныя 100 гадоў мы не воюем. Яны прыязджаюць на гэта веселье, гэтае пасольства у гэтым статусе, на яго нападаюць, частку дыпламатаў, дробнага звена забіваюць. Гэта абраза амбасады, гэта паслов, гэта абразы дзяржавы. Абразы дзяржавы – гэта повод для вайны. То есть тут аўтаматычны повод для вайны. Адпаведна, але тут у нас таксама мы скажам у тым выпадку везет, таму што у нас у самой дзяржаве пачынаецца рокаш і зусім не да іх. То есть тут свае праблемы ў Жыгімонта і свае праблемы, плюс яшчэ вайна ідзе. Адпаведна, тут ёсць вялікае пытанне з тым, як гэта ўсё зрабіць і ці можна гэта зрабіць. Жыгімонт Ваза, в прынцыпе, яшчэ першага гэта самага Дмітрія, калі ён толькі з'яўляецца, ён пачынае кансультацыі. І спіша ён і з Радзівіламі спісваецца з усімі, і спісваецца ён з сапегамі. Але ты і з Янам Карлем Хаткевічам, который на той момант кіруе гэтым войскам і ўдала кіруе нашым войскам у інфлянтах. Але ты ему говоришь, что не пачинаем. У нас есть шведы, давайте мы с ними разберемся, тады уже потом будем кудысьці влезем в якую-нибудь ситуацию, где мы не ведаем, чим это все може скончиться. То есть яны мало уяўлялі про тое, что такое Москва, бо Москва была закрытой державой, она не принимала послов, штосьці рассказывают там купцы, але что яны могуць у рэчаіснасці мы не ведалі просто фізічна, оно закрыто было все, то есть асабліва про гэта было вельмі мало вядома. Значит, але пачынаецца забіваць першага Дмітрія, потым, калі хаце, пачытаеце гісторыю про там розных ваўкулакаў і наўёў всякае, якое там ходило по Москве. Короче, амаль адразу пачынаецца гісторыя про то, что Дмитрия это не забілі, а Дмитрий это выжыў. І тут адбываецца кастинг на ролю гэтага самага Лжедмітрія новага, і гэты кастинг уже адбываецца спачатку у Польше. Прыязджае такі дзеяч, як Молчанов, ён прыязджае да Мнішкаў і гаворыць, што ну вот я такой-то, вот ваших там сидят, вот это я Дмитрий, это я ваш там зять. З'яўляецца у Сандамір, да Мнішкаў з'яўляецца Ян Грызіч, слуга Льва Сапегі, і гэтага самага Молчанова адпраўляюць пад надзор. Ён, паведна, знікае з крыніцаў, але з'яўляюцца іншыя таварышча. Прыязджае у нас у Віцебск, і на памежжы з'яўляецца іншы товарищ, который называе себе унукам Іваном Жахлівага, Ілжы Пётр. Вось, калі з'яўляецца Ілжы Пётра, яго бяруць наши памежнікі, што называецца, якімі кіруе на той час Крыштоф Зяновіч. І адпаведна, у сувязі з гэтымі падзеямі з'яўляецца 8 студзеня у гістарычных крыніцах нейкі таксама Ілжэ Дмітрий, але з'яўляецца ў Віцебску. Ён знікае. Афіцыйная версія гучыць так, што значит, ён спужаўся і некуды знік. Але нейкім чынам зноў з'яўляецца ягонае імя ўжо 27 траўня.
калі адбываюцца перамовы паміж Зіновічам, фактычна там сапегам, з паўстанцамі. У гэты час ідзе селянская вайна, яка зараз называецца, пад кіраўніцтвам Івана, адпаведна, Балотнікава. Яны з імі заключаецца пэўная дамова, і ўжо на гэтыя гранты адпраўляецца да іх те самы кіраваць імі як Божий памазаннік, той, хто нейкае права мае, адпаведна накіроўваецца гэты самы Дмітрый. Яго скіроўваюць у Старадуб, то есть ужо на тэрыторыі расійскай дзяржавы, у суправаджэнні адпаведна Рагазінскага чачэрскага ўрадніка. Крыштоф Зіновіч быў чачэрскім старастам. Акрамя таго, што там у яго было шмат іншых пасадаў, калі прывязка па зямлі, то мы можам казаць і так. Таксама быў з ім разам прапольскі купец Георгій Кашыц, который стане потым падскарбіем у, адпаведна, Ілжэ-Дмітрія II. Паколькі прапаганда царская абвесціла, што гэта вообще какие-то жыды, опять же історыя пра антисемітізм, што гэта нейкі такі выхрест нейкі незразумелы, Жагімонт Ваза накіроўвае адпаведна іудзея, былога жаўнера найманага у Дмітрия I, каб той апазнаў, але той апазнае і прывозіць лісты ад Ілжэ-Дмітрія, ужо павезе іх да Жагімонта Вазы. В прынцыпе, далей таксама за Жагімонта, прабачце, за Ілжэ-Дмітрія будуць выступаць таксама Тышкевічы, і ўжо ад імя Ілжэ-Дмітрія Фёдор альбо Тэадор, Скумін Тышкевіч павезе лісты таксама да Жагімонта. І таксама адразу включаюцца і караняжы, прынамсі караняжы, якія з кіеўскага воеводства, Харлінскі, які таксама будзе ў нас удзельнічаць у гэтых падзеях, Мікалай, ён быў сынам падкамор'я кіеўскага. Яны паехалі набіраць войска для адпаведна Ілжэ-Дмітрія. Таксама, як толькі вступае цар Дмітрий на тэрыторыю Маскоўскай дзяржавы, ён запрашае да сябе шляхту Великага княства Літоўскага і гаражанаў, палачанаў, віцеблянаў, магілёўцаў і так далей, і так далей. Всех, карацей, кажам, прыязджайце, буду, карацей, вас всіх вельмі з вами буду добра паводзіць сябе, дам вам больш у 3 разы грошай, чым плоцяць вам за тое, што вы ваюеце там недзе ў гэтых халодных, галодных інфлянтах. Так што прыходзіце ка мне, я вам усё дам. Калі каротка кажам пра падзеі, якія будуць адбывацца, так это будзе выглядаць уся гэтая таблічка. Што датычыцца таго, як яны прыходзяць і хто это прыходзіць. З Великага княства тут сапраўды трэба адзначыць, што хіба што найбольшым родам, які упісваецца за адпаведна Ілжэ-Дмітрія, будуць Тышкевічы. Іх там будзе некалькі персанажаў, і дастаткова складана час ад часу іх апазнаць, таму што, калі пішацца проста Тышкевіч, іх там калісьці там ёсць стары Тышкевіч. А стары Тышкевіч чаму? Таму што Фёдор Скумін Тышкевіч нарадзіўся ў 1538 годзе, то есть на 618 год яму было ой-ой-ой колькі гадоў. І гэта ўжо дзед. Ездзіць у дыпламатычнай місіі, і там адпаведна прыязджае з войскам, прыязджае ў табар да Ілжэ-Дмітрія. Таксама удзельнічае ў гэтых падзеях ягоны сын, адпаведна, Януш Скумін Тышкевіч, у той момант браслаўскі пісар, і потым, адпаведна, зробіць ён вялікую кар'еру. І вось гэты Скумін Тышкевічы, навіта старэйшая галіна, ці прынамсі ардынаты з нашых уже беларускіх земляў, яны будуць удзельнічаць у гэтых падзеях вельмі актыўна. Таксама будуць удзельнічаць гэты сам род Тышкевіч, ён паходзіць з Украіны, адпаведна, сучаснай, там, падаецца, Вінніцкай обласці. І, адпаведна, яны таксама там будуць, галіна гэта украінская прадстаўлена, там дастаткова шмат іх будзе усіх. Таксама у гэтых падзеях, адкуль мы ведаем пра гэтыя падзеі, і гэтыя падзеі хіба што першыя такі вельмі красамоўна апісаныя.
Мы ведаем, бо захавалася 3 дыярышы удзельнікаў гэтых падзей. Нейкім дзіўным чынам ці асноўныя рыцарскія мемуары пра гэта напісалі адпаведна Юзеф, альбо, як ён сам себе падпісваў, альбо Эзоп, альбо на маскоўскі манер Восіп. Гэта самы Восіп Будзіла. Гэта быў мазырскі харужа. Зразумела, што адкуль ён быў родам сам гэты самы Будзіла. Таксама там гэта будзе Самуил Маскевіч, Новагродскі, наколькі памятаю, шляхціч, які таксама апісвае падзеі, але ён наняўся як рыцар перад гэтым у роту да князя Парыцкага, то есть гэта князі з заходняй Украіны, з Валыні, але рыцар сам менавіта паходжанне менавіта з нашых земляў. І таксама мы маем мемуары, ці хутчэй за ўсё, гэта такой ghostwriting, это хутчэй хтось за яго напісаў, але, што называецца, падпісана ўсё Яна Петра Сапегі. То есть 3 дыяруша, людзей, які ўдзельнічалі ў гэтых падзеях, і, в прынцыпе, раю пачытаць, яны выданыя, па-польску, па-расійску частка з іх перакладзеная, так што вельмі, ці большая частка з іх перакладзена, все яны перакладзены па-расійску, так што можете пачытаць. Значит, хто яшчэ будуць удзельнікамі? Удзельнікамі будзе таксама Марк Вільямоўскі і Ян Кірнажыцкі. Адпаведна, Вільямоўскія гэта была шляхта віцебская. Ёсць дакументы, Марк Вільямоўскі быў адпаведна удзельнікам вайны ў інфлянтах за ўдзел у гэтай вайне, удзел у бітвах, напрыклад, пад Кірхолем і ранейшых. Ён атрымаў маёмасць па сваім дзедзе ў Віцебску. Таксама іншыя і кадукі ў Віцебску, ў Віцебскім павеце. То есть это нашы таварышы, это не палякі. Кірнажыцкі валодалі, наколькі мне ўдалося, там это дробныя шляхты, іх хутчэй за ўсё чалавек, што называецца, потым загіне. Не пакіне ён вялікага роду, але, што называецца, на той момант, наколькі я бачыў, ён валодаў маёмасцю ў Мінскім воеводстве. А Мінскае воеводство таксама, это Мазыр, это таксама было Мінскае воеводство, наколькі памятаю. Значит, і гэта будуць тыя людзі, пра якіх будзем казаць. Таксама да шляхты Вялікага княства Літоўскага адносіліся тыя самыя Павел Руцкі, адносіўся таксама Александр Лісоўскі і так далей, і так далей. Праблема заключалась у тым, што калі прыходзіла это войска, адпаведна прыходзяць новыя людзі, і ўлада трохі хістаецца, то нашы, то вашы. То есть ёсць размежаванне пэўнае паміж караняжамі і паміж канкрэтнымі лідарамі і паміж літвінамі. Калі прыходзіць войска у 4000 шабляў з кароны, понятна, ўлада пераходзіць да гэтых самых караняжаў. Роман Ружынскі, род з сучаснай Валыні, ён прыводзіць каля 4000 шабель. На гэтыя грошы ён взяў, заклаўшы свае маёнткі радавыя, і таксама пазычыўшы ажно 60 000 злотых у Мікалая Забжидоўскага. Таксама прыходзіць Збароўскі, Александр Збароўскі, ён быў сынам заснавальніка Запорожскай сечы, але маёнткі меў там на Львоўшчыне. І таксама пра гэтага персонажа таксама будем казаць, таксама, як лічыцца, паляк, этнічны, не этнічны, конечно, на самой справе, як кажацца зараз. Маёнткі яго, гэты род паходзіць з кароны, але ўжо там 3-4 пакаленні ён жыў на тэрыторыі, адпаведна, сучаснай Украіны, вакол Любачова, гэта каля Вінніцы. Карацей кажучы, дастаткова хутка расце колькасць гэтых самых авантурыстаў і маскоўскіх прыхільнікаў вакол гэтага самага Ілжэдмітрыя. Яны, адпаведна, павялічваюць сваю прысутнасць на землях кароны ў гэты час. Зноў ж такі, пра гэта я ўжо збольшага вам пачынаў расказваць. Таксама ротмістрамі пры адпаведна Ілжэдмітрыі будуць у нас палякі этнічныя, там Шчасны Невероўскі, Анджэй Млоцкі,
Шляхціч Казым Касахоўскі гэта людзі, якія паходзілі з кароны самі па сабе, але яны менавіта ў гэты час становяцца ротмістрамі ў Вялікім княстве, і яны менавіта ў гэты час жэняцца на літвінках і астаюцца потым у Вялікім княстве. З гэтага пачынаюцца іх роды ў Вялікім княстве, так што кім яны былі, калі яны потым сядаюць у нас, атрымліваюць прывілеі і так далей. То есть тут уже пытанне дастаткова спрэчнае. Можна казаць, а можна не казаць, можна казаць тое, як было. Ёсць варыянт з тым, што ў другім пакаленні Александр Гасеўскі, пра якога будзем з вами казаць таксама сёння, ён, бацька ягоны, быў ротмістрам і слугой кішак, а потым падчас войнаў гэтых інфлянскіх і полацкіх, а Александр Эзоп Лісоўскі, альбо Александр Юзеф в польскім варыянце, гэта таксама персанаж, які, думаю, што вам больш знаёмы праз тое, што ён быў заснавальнікам лісоўчыкаў. Дарэчы, лісоўчыкі будуць заснаваны менавіта ў гэтую кампанію. І вось ён таксама ў другім пакаленні. Ён спачатку быў слугой, адпаведна, таксама магнатаў Вялікага княства, а потым спрабаваў зрабіць сваю кар'еру, асобную ўжо ў маскоўскай дзяржаве. Александра Лісоўскага за тое, што ён пачаў бандитизмом заниматься ў інфлянтах, асудзілі на баніцыю. Гэта азначае тое, што яго пазбавілі шляхецтва ў 1904 годзе і, в прынцыпе, павінны былі забіць. То есть так вот это выглядала. Але ён пашоў у войска да Януша Радзівіла. Падчас рокаша ён перабываў у Вялікім княстве. Там варыянтаў не было, рокаш прайграваў. Ён уцёк у Маскву. Паколькі ён быў дастаткова, відаць, актыўны і такі чалавек, ён дастаткова хутка зрабіў там кар'еру і пачаў рабіць дастаткова вялікія поспехі на, адпаведна, попрышчы вось гэтым вайсковым. Значыць, зноў ж такі мы гаворым пра тое, што шматлікія каронныя магнаты, якія мелі ўладанне на тэрыторыі сучаснай заходняй Украіны ці ўсходняй Украіны, яны таксама валодалі яшчэ з часоў ВКЛ маёнткамі на тэрыторыях Вялікага княства. Шмат было, адпаведна, у іх крові таксама з Вялікага княства. У тых самых астрожскіх, у тых самых, адпаведна, збаражскіх, вішневецкіх і так далей, так далей. То есть, зноў ж такі, шматлікія іх кліенты, людзі, які трымалі ад іх зямлю на тэрыторыі сучаснай Беларусі, этнічныя, скажем так, продкі беларусаў, удзельнічалі ў тым ліку ў іх ротах, якія будуць удзельнічаць ужо ў гэтых усіх падзеях. Зноў ж такі, калі мы гаворым пра таго ж самага Яна Петра Сапегу, то будзем казаць пра тое, што афіцыйна ў Маскве, калі ён становіцца адным з кіраўнікоў гетманам войска Лжэдмітрыя, ён будзе іменавацца воеводзіч кіеўскі, і там, адпаведна, стараста суражскі, бо з Вялікім княствам за перамогу пад Кірхольмам атрымаў суражскае суражскае стараства, але, адпаведна, ось гэта першая штука, першая тытулатура. С одного боку, может быть, это что называется комплексы москалей, бо Киев, это ж Киев, конечно, поэтому нават то, что он никим не з'является, у этом Киев, только сын воеводы, может быть, так выглядал, а может быть, у его уласной ментальности это было значно важнее, чем то памежное, але реальное уладание у суража. Вось, значит, што датычыцца працягу падзеяў, у Вялікім княстве літоўскім рокаш заканчиваецца летом 1608 года. Януш Радзівіл з Яном Каролем Хаткевічем дамаўляюцца і вызваляецца войска. То есть шляхце прапануюцца вялікія грошы за ўдзел у гэтай вайне. Яны ўмеюць ваяваць. Сярэдні, скажем так, камандзірскі состав, вось гэты самы Ян Пётр Сапега, гэтыя самыя Млоцкія, гэтыя самыя Стравінскія, якія удзельнічалі ў гэтых баях пад Кірхольмам тым самым, яны ідуць наймацца на службу да Лжэдмітрыя, тым больш, што, в прынцыпе, і маскоўскае войска актыўна вельмі далучаецца, землі маскоўскія далучаюцца ідуць пад карону, пад скіпетр да гэтага самага Лжэдмітрыя. Летом 608 года, адпаведна, прыязджаюць Геранім, Бальтазар, Еразм і Крыштоф Стравінскія, якія, в прынцыпе, на той момант маёнткі мелі ў асноўным у Менскім і Троцкім воеводстве.
той же самый Андрей Млоцкі, Стаброўскі, адзін з сыноў, то есть кто там з іх сыноў, у было 5, у Петра Стаброўскага было 5 сыноў, хто з іх канкрэтна я не ведаю, но можа быць хіба што па гербоўнікам гэта быў Станіслаў, трэба яшчэ шукаць. Вось, ну і іншыя. Таксама там тыя самыя Бохвалы са Слонімскага павета, ну і таксама там цэлы шэраг іншых з кароны прыходзяць там зноў ж такі збароўскія, стадніцкія, ну і Ян Мікулінскі. Ян Мікулінскі гэта братслаўскае воеводства, але в прынцыпе паколькі ён пералічваецца ў асноўным у рускіх летапісах як Літва Мікулінскага, ну то значыць хіба што відаць тая ж сітуацыя, што і з тымі самым Млоцкім, ці там з тым самым з іншымі караняжамі, якія кіравалі войскам рыцарствам з Великого княства. Значит, рыцарство, якое прибывало на службу до Лжедмитрия, они были волонтерами, то есть, ну, как бы, скажем так, зелеными человечками. Официально они просто были профессиональными воярами, яких наймал некий інший человек, да, то есть, они не являлись на этот момент, скажем так, офіцыйнымі прадстаўнікамі дзяржавы. Але маскоўскі на той час цар Васіль Шуйскі, ён лічыць, што гэта ўсё адно грамадзяне Рэчы Паспалітай і Великае княства там ці кароны. Адпаведна, Жыгімонт Ваза мае права і прерагатывы такія, паўнамоцтвы пазваць іх назад. І для того, каб так адбылося, ён вызваляе, адпаведна, прыязджае чарговая камісія, паслы чарговыя да ўжо Васіля Шуйскага, і ён робіць такі жэст добрай волі, адпускае мнішкаў да Рэчы Паспалітую, ну і частку паслоў вызваляе і дазваляе ім далучыцца да новага пасольства, абмеркаваць, каб розныя там дыпламатычныя рэчы. Значыць, едуць гэтыя самыя мнішкі да мяжы, іх на мяжы перахопліваюць атряд Збароўскага і Яна Петра Сапегі. Спачатку Збароўскі, потым да яго пад'язджае Сапега і пачынаецца перамова ўжо паміж Сапегам і мнішкамі пра нейкую дамовы. Для чаго ён дамовіўся, мы не ведаем, але Сапега ўжо з мнішкамі прыязджаюць у табар да Лжедмітрія. Марина, в дадзеным выпадку, признае своего мужа, говорит: о, дорогой ты мой, все. Все остальные говорят: ну, раз мы особливо не ведаем, кто там был, вось той першы, ну, вось гэта, значит, гэта дакладна ейны муж, значит, мае права на уладу. І ў гэты час адбываецца сапраўды максімізацыя руху Лжедмітрія, і, адпаведна, ну, тут уже такие эпічныя лічбы прыводзяцца крыніцамі. Гэта сильно вялікія лічбы, наўрад ці такія лічбы былі магчымыя на той час. Вось, але па факту сапраўды гэта гаворыць пра тое, што рух дасягае апагею. Карміць з такую колькасць людзей у той час на адным месцы было немагчыма. Таму пачынаецца раздача земель укармлення. То есть войск отправляется на постои по территории Российской державы. Ну, бо, знову ж таки, цар настоящий, значит, отправляются гэтые самые, у тым ліку, наши вояры на постои. Так атрымалася, што войска гетманам становятся паўночнай групоўкі, становится, адпаведна, Ян Пётр Сапега, і ему падначальваюцца, зноў ж таки так атрымалася, да, што дзеляцца войска на караняжаў, якія стаяць у Тушыне і на поўдзень ад Масквы, і там кіруе Роман Ружынскі, а тымі войскамі, якія кіруюцца на поўнач ад Масквы, кіруе адпаведна Ян Пётр Сапега. І, адпаведна, у карэспандэнцыі з маскоўскімі баярамі, з маскоўскімі землямі ён іменуецца менавіта як гетман войска, усяго войска Лжедмітрія. Вось. Яны там разбіваюць некалькі разоў канкурентаў. Зноў ж такі, паколькі ідзе ў нас канкурэнцыя ў той час у Маскве паміж рознымі групоўкамі, хтосьці прызнае ўладу Лжедмітрія, хтосьці не. Ёсць рэгіянальныя эліты там у Ніжнім Новгарадзе, у проста Новгарадзе, у Пскове, які быў увогуле асобнай тэрыторыяй. Ёсць, адпаведна, баярства ў Смаленску, якое не здаецца нікому, захоўвае вернасць шуйскім. Ось, і яны пачынаюць, што называецца, гэтыя пастоі, на гэтых пастоях пачынаюць
утрымліваць і прыводзіць адзін да аднаго да прысягі. Пачынаецца такая, ну, ідзе калапс дзяржаўнасці, ідзе вайна розных кланаў адзін супраць аднаго. Ось. Што датычыцца нашай гісторыі, то мы гаворым пра тое, што такі дзядзька, як, адпаведна, Александр Юзеф Лісоўскі, ён становіцца на пастой, і база яго становіцца на гэты час, там, на 2-3 гады фактычна, Суздаль. І у гэтым Суздалі ён робіць гэтую базу, у якой сфарміруецца потым менавіта гэтая самая тактыка лёгкай кавалерыі. На той час яна яшчэ будзе фарміравацца, таму што ён будзе выконваць задачы па падаўленні міцяжоў супраць Лжэдмітрыя, ён будзе хадзіць, напрыклад, на Ўладзімір ці там на Ніжні Новгарад з артылеріяй, з абозамі. Ось, але хутка ўбачыць, як можна дзейнічаць без гэтых самых абозаў, ну, бо зноў ж такі ў складзе яго войска будуць і данскія казакі, і запарожскія казакі, і татары. Ну, про татараў яшчэ асобна будзе історыя пра тое, што будзе кіраваць усімі татарамі Вялікага княства ў 13-м годзе, у 14-м будзе прызначана, но это будзе потым. Ось, значыць, яны, адпаведна, разбіраюцца, адпаведна, весной 609 года яны разбіраюцца з Ярушам Стравінскім, з паўстанцамі у ваколіцах, адпаведна, Кастрамы. Яны там, карацей, ходзяць, ваююць шмат дзе ў Верхнім Паволжжы. То есть там ідзе вайна фактычна за Кастраму, за Ярослаўль, за Ўладзімір, які то паўстаюць, то вяртаюцца пад уладу Ілжэдмітрыя. Вось, таксама, в прынцыпе, апірышчам Лжэдмітрыя будзе Цвер, за яе будуць змагацца, ну і раз'езды таксама дабяруцца да будуць стаяць пад Новгарадам. Зімой 608 года разбіваюць наўгародцаў, заганяюць іх к сабе, але горад не бяруць. Ян Кірнажыцкі становіцца кіраўніком гэтай групоўкі. Ось, і там яны, адпаведна, пад Кірнажыцкім будуць знаходзіцца ў асноўным запарожскія казакі, збольшага гэты асноўны кантынгент, плюс нейкія сілы з так званай літоўскай ускраіны, то есть это пскоўскія, фактычна, там, велікалуцкія расійскія там апалчэнцы да пэўнага часу. Вось, значыць, таксама там будзе каля 1000 тых рускіх тушанцаў і так далее, і так далее. Ну, калі мы гаворым, зноў ж такі, тут можна дастаткова доўга пераганяць усе гэтыя гісторыі, не буду, зноў ж такі, удавацца ў падрабязнасці. Карацей кажучы, гаворым пра тое, што вось тут ёсць пэўныя імёны, можаце спраўдзіць, хто гэтыя людзі, адкуль яны былі, што яны рабілі. Значыць, весна 609 года – гэта такая спроба дастаткова актыўная войска, складзенага з Вялікага княства, жыхароў Вялікага княства і там маскоўскіх баяраў плюс запарожскія казакі, змагацца, давіць гэтыя самыя паўстанні сялянскія. Яны, сапраўды, гэта войска паводзіла сябе кепска на тых тэрыторыях. Ну, пра Лісоўскага пісалі, што ён там у Суздалі не толькі рабаваў людзей, але там жонак і дзевак емлят. Вот, бесправна, да, то есть, ну, яны, карацей, даваліся в знакі абсалютна мясцоваму насельніцтву, і таму абсалютна не выпадкова, што яно паўстала супраць гэтых захопнікаў. Ну, пакуль людзей, што называецца, не пачынаюць дзёбсці, так яны спакойна сядзяць сядзяць. Хто там у Маскве, ім не асабліва важна. Ось, але праблема ў тым, што сапраўды да іх сапраўды дапекло, ну, яны пачалі вось гэта нізавой, гэты самы нізавы рух самаарганізацыі. Да? То есть гэта пачынаецца менавіта мужыцкія ўжо атряды самааховы, які пачынаюць верыць прапагандзе, якую з Масквы распускае, адпаведна, яшчэ Васіль Шуйскі, які, в прынцыпе, характарызуе дадзенае войска, якое знаходзіцца на поўнач ад Масквы, як богоотступнікі літоўскія людзі і рускія здраднікі. Взялі самазванца того са Старадуба, а ўзяла яго Літва. То есть, ну, так гэта характарызуе самі шуйскія, да? Так гэта пішуць. Не там пра палякаў, не пра там яшчэ каго-небудзь, ну, бо раней пра ўсё ж такі Дмітрыя I казалі, што все-таки, ну, палякі, гэтыя самыя ворагі кармічныя, все это придумали. Вось, значыць, адпаведна, пачынаюцца войны вакол Суздаля, вакол Уладзіміра,
дастаткова паспяховыя яны ідуць, але зноў ж такі, як толькі ў вялікім княстве сканчваецца гэтая самая вайна, як у жніўні прыязджае 609 года, прыязджае ў Вільню Жыгімонт Ваза, і ідуць чуткі да войска пра тое, што кароль будзе выпраўляцца на вайну. І тут уже пастае пытанне з тым, што ясна, што кароль да гэтага часу не прызнае Ілжэдмітрыя, і ён гаворыць пра тое, што адпаведна трэба восстанавливаць законнасць на тэрыторыі Расіі, і адпаведна ён як прадстаўнік і носьбіт святой крыві Божых памазанікаў, а ён сапраўды быў праз егілонаў, у него мама была егілонка, да, праз егілонаў он, адпаведна, мае і кровь і Рюрикавічей, і Пястаў, і там Габсбургаў, то есть, карацей, там полный набор, все фактычна дынастыі. Ён самы в зборкі самы манаршы монарх, не тое, што там гэтыя яго любыя канкуренты. Вось, адпаведна, як толькі гэта ўзнікае, сапраўды перад ротмістрамі паўстае пытанне з тым, што трэба нейкім чынам вырашацца. Тым больш, што Лжэдмітрый не можа взяць Маскву стушана, тым больш, што зноў ж такі шведы прыводзяць войска ў падтрымку шуйскіх у Новгарад, і колькі гэтага войска яшчэ асабліва ніхто не ведае, распускаюцца чуткі пра тое, што прыйшло там 20 000 шведаў разам з французамі, з шатландцамі, немцамі. Карацей кажучы, гэта дезінфармацыя ідзе, і в прынцыпе па лістах ротмістраў зразумела, што яны канкрэтна паверылі в тое, што шведаў ідзе проста нейкая процьма, і трэба ісці на канцэнтрацыю, бо іначай проста рады не дадзім. Ось, адпаведна, весной немцы нападаюць з Новгарада на Кірнажыцкага, той пачынае адступленне, за ім следам ідуць, пад Таршком яго разбіваюць, карацей кажучы, і пра гэта чуткі ідуць далей. Вось, на той час яшчэ, зноў ж такі, згадаем, што у інфлянтах дастаткова актыўна і ўдала наша кавалерія граміла шведаў, і шведы пачынаюць ужываць тактыку, якая, в прынцыпе, пачынае працаваць, у тым ліку з гэтым вялікім натоўпам маскоўскіх мужикоў, ахвотнікаў. Бо зноў ж такі, народнае апалчэнне – гэта халопы, это селяне, это людзі, якія, в прынцыпе, не предназначаны для вайны. У іх там косы з касой, ты без вывучкі ніфіга ты не сделаешь супраць, нічога ты не зробіш супраць нормальна абучанага рыцаря. Але калі ты схаваешся, калі ты спіщалі з якой-нибудь преграды, будеш паліць адго за якога-нибудь рва, і он да цябе не далезе на кані, то будзеш мець пэўныя магчымасці для таго, хаця б каб выжыць. І вось гэтую тактыку яны пачынаюць вельмі актыўна выкарыстоўваць менавіта ў змаганнях супраць гэтых сапежанцаў, якія сапраўды не могуць ці не хацяць, што называецца, штурмаваць умацаванне, бо зноў ж такі на кані цяжка вельмі залезці на сценку, то есть трудновато. Ось, і дзякуючы гэтай стратэгіі і тактыкі яны паступова адціскаюць войска, якое, в прынцыпе, разумее, што і вельмі немалаважны кампанент гэтай ўсёй раскладкі ў тым, што Лжэдмітрый, конечно, всім все абяцаў, але ён рэальна нічога не рабіў, не плаціў гэтаму войску. Там был велізарная запазычанасць, грошы недзе, калі прыхадзілі, то яны адразу размяркоўваліся, але вось гэтая колькасць саміх і людзей, і саміх, уласна кажучы, гэтых будучых сум, яна расла астранамічная, і, адпаведна, з гэтым узнікала праблема. Зноў ж такі, калі ён знікае, а ён мог знікнуць у любы момент, он быў такі не вельмі надзейны таварыш, шмат піў, то, адпаведна, у гэтых людзей, што называецца, за што ваявалі. Мы там год адваявалі, кроў пралівалі, а дзе нашы грошы, на што будзем себе будаваць палацы. Вось, значыць, адпаведна, калі з'яўляецца ў жніўні ўжо войска Вялікага княства на тэрыторыях, то, адпаведна, справа перастае быць зусім, што называецца, для нармальнага чалавеку зразумелае, таму што сапраўды тут ідзе гульня па трох адпаведна сцэнарах.
Значит, и все тягнут коўдру под себе, и тут некалькі адпаведна дзеючых гульцоў прямо на одной и той самой дошцы. Войска у жніўні першымі з'яўляюцца войска Вялікага княства, ну ці прынамсі роты, якія былі аплачаныя менавіта Львом Сапегам, таксама горскімі, Дарагастайскім і адпаведна Скумным Тышкевічам, каля там 500 чалавек. Потым падыходзіць кароннае войска, але падыходзіць яно таксама веруючы ў тое, што Смаленск зараз здасца. Александр Гасеўскі, ён гаворыць каралю, што да, вот все, мы зараз все возьмем там і все. А смаляне не здаюцца. І, як звычайна, в расійскай істарыяграфіі у нас історія про то, што смаляне там такія патрыёты, ну, ось, а ў нашай істарыяграфіі, ну, што такое, ну, там, Смоленск, это там крывіцкая сталіца і так далее. То есть праблема з крывіцкай сталіцай у тым, што у 1514 годзе, калі взяли Смоленск, амаль адразу правялі чыстку баярства, там кагосьці павесілі, абвініўшы ў здрадзе. Ось, а потым праз там літаральна пару месяцев рэштку вот этих эліты смоленскай яны выселілі там па розных Суздалях і так далее. А на место заселілі Смоленска розных там суздальцев, москвичей и так далее. То есть там фактично был зменены этнічны склад. Раз. По-другое, при Борисе Годуновым там сапраўды будуецца вельмі моцная сучаснейшая на той час крепость. Яна там некалькі дзесяцігоддзяў напампоўваецца зброяй, яна напампоўваецца боекамплектам, таму што наступныя 2 гады, якія будуць стаяць войскі пад Смоленском, у іх застанецца порох для того, каб потым в канцы всего взорваться, да? Ну, там частка з гэтых смалян взорвется. Але порох у іх застаўся, нават маючы, і плюс да таго у смалян было 170 гармат, супраць 30 гармат, які за всю эту кампанію было ў войску Великого князя. То есть ламаць стенкі, калі на стенках стаіць 170 гармат, а у тебя всего 30, ну, дастаткова праблематычна. Больш таго, гэтыя стенкі, это не просто былі стенкі, гэта былі стенкі з валамі, то есть зроблены сапраўды па-сучаснейшых на той момант, там басцёны і все такое, па-сучаснейшых на той момант тэхналогіях. Больш таго, самих смалянаў там 5000 войска прафесійнага маскоўскага набрана, да? Войск, которые приходят их брать, повинно, ну, российские пишут, там, их было 20 тысяч, да, только 20 тысяч это было с кавалерией, которая на шляхта, она не полезла на стены, она не хотела на них лезть. Вот. А на стены лезла пехота, и приходит 5000 пехоты. Ну, 5000 пехоты, как бы 5 на 5, ну, такое себе, да. Ось, плюс, ну, зрозуміло, що коли люди приходять, потім вони починають хворіти, потім вони починають там на які інші гарнізони накіровуватися, тобто в реальності їх було менше. І це, справді, була вельми довга історія. Справді, смоляне і там смоленський гарнізон довго здавався, і здався він, відповідно, пізніше, чим здалася Москва Жалхевському. Ну, а зараз поговоримо про менавіта тое, чаму і як здаецца Москва і хто быў у гэтай самай асноўнай бітвы пад Клушаным з нашай тэрыторыі. Зноў ж такі, бітва пад Клушаным, то есть так адбываецца, што войска завязла асноўнае пад Смоленском, але шляхта, яна рыцарства, яна павінна, то есть, змагацца красіва на конях, выскачыць куды-небудзь, каму-нибудь там вломіць і вось гэта на ўсіх гэтых славе і пер'ях выканаць задачу кампаніі. Яны не любяць і не лезуць па драбінах гэтай халопы, гэтай пехоты ці найманцы, і таму, адпаведна, маем мы частку полевой армии, якая кіруецца у бок белой. У белой сидит на той час залога, якую обкладае маскоўцы з Шуйскага, і ідуць да яе на чале з, адпаведна, Гасеўскім. Наш сидят в белой, і гэта полевая армия, ідзе славіць москвичей, вот гэтых самых Шуйскага, і там наёмнікаў шведаў, якія да гэтага прагналі ад Москвы, адпаведна, Сапегу і тушынцаў. Яны ідуць, адпаведна, ўжо вырашаць праблему на захадзе. Гэтым войскам кіруе каронны гетман Станіслав, адпаведна, Жалкеўскі.
Жолква, як ведаеце ці не ведаеце, але пад Львовам знаходзіцца зараз. Гэта магнатэрія рускага воеводства кароны. Так воеводство называлася, так? І, адпаведна, там гэта ўжо таксама пытанне да нашых украінскіх калегаў і да польскіх калегаў, як іх ўсіх характарызаваць. Зразумела, яны польскамоўныя ўсе, бо шляхта была польскамоўная на той момант і лічылася палякамі. Але факт у тым, што маем 7 тысяч прыблізна кароннага войска і добраахвотнікі, адпаведна, якія разбіваюць маскоўскае і шведскае, немецкае, французскае, шатландскае войска пад Клушынам. З Вялікага княства Літоўскага ў гэтым войску прысутнічаюць наступныя персанажы. Гэта, адпаведна, матэрыял, які ёсць па ўдзельніках, каму чаго забілі, і каго забілі, і каму каней пабілі ў бітве пад Клушынам. З Вялікага княства Літоўскага у нас былі роты Янаша Скубіна-Тышкевіча, у якім быў Уніхоўскі, Масальскі, Гідройц, якім забілі коні без імёнаў. То, што маем на сёння, потым можа штосьці больш знайду. Адпаведна, ёсць рота Андрэя Млоцкага, забіты нехта з пуцятаў. Гэта таксама шкадліва паранены Кірнажыцкі, Михайлу Корсаку, Андрею Себастьяну і Вячеславу, що цікаво, Млоцькому. Бо зусім не такое, не католицкое ім'я. У нас Вячеслав Млоцкий забіта коней, в році Вільямовського поранений нехта Стацкевич, там їх некалькі ще іменів. Так само у гэтай році був Пасе, Пасе – це шведський магнатський род. Так само там був Матіас Сак, Сакі – це Пільтон, або там Курляндія сучасна. Ось, асобныя жаўнеры, адпаведна, былі у роце Людвіга Вейгера. Якуб Сецінскі був забіты. Сецінскі – це род, який належав до сучасної Упіцький павет на той час. Так само у році Крыштофа Збароўскага знаходзіліся ляцкія. Гэта прозвішча, само по себе род, паходзіць з тэрыторыі сучаснай Расіі, са Смаленшчыны, але яны пераселіліся ў Вялікае княства, і яны, адпаведна, Теодор Ляцкі і ягоныя сыны, гэта ротмістры ў войске Вялікага княства Літоўскага ў Інфлянтах. Яны там канкрэтна вельмі такія значныя і знакамітыя рыцары. У роце Януша Парыцкага, пра якога я ўжо ўзгадываў, валынскі княжаскі род быў паранены і забіта коней у Юндзіла. Юндзіл – гэта мазырскі род в асноўным, гэта кліенты, в прынцыпе, в асноўным Хаткевіча на той момант. І таксама Самуил Маскевич, пра якога я таксама ўзгадываў. Коні на той час каштавалі 100 альбо 200 злотых. Зноў ж такі расказваў час ад часу, каб разумелі, што значыла, колькі каштавала служба жаўнера і колькі каштаваў конь. За чвэрць, за адпаведна 3 месяцы службы жаўнер мог атрымаць 20 злотых за 3 месяцы службы. Конь каштуе 200. То есть, мы можем таксама паговорыць пра тое, колькі каштавалі там халопы, колькі каштавала што. То есть, гэта сапраўды вялікія грошы і сапраўды, то есть, калі мы гаворым пра страты. Значит, далей мы говорим и про то, ці можна было разбагацець на вайне, якім чынам можна было разбагацець на вайне, ці это все ж таки была такая сапраўды самаданая нейкая пагоня за пэўнымі рэчамі, за пэўнай славай і ўсё ж таки нейкімі вельмі вялікімі стаўкамі. Значит, далей адбываецца у нас тое, што Рада Семібаяршчына ў гэты час застаецца пад Масквой, все яшчэ стаіць войска Ілжы Дмітрія. Але Семібаяршчына, вось гэтыя людзі, якія кіруюць у Маскве, гэтыя роды асноўныя, яны завуць да сябе на царства Уладзіслава Вазу, сына Жагімонта. Жагімонт сам не хоча аддаваць сына ў Маскву, бо могуць таксама масквічы, як яны забілі там Ілжы Дмітрія, могуць і Уладзіслава сліганца дзе-небудзь атруціць, ці дзе-небудзь зарезаць. Таму ён не сильна імкнецца, але, што называецца, вядзе перамовы. Войска на чале з Жалкеўскім падыходзіць да Масквы. Яны там стаяць яшчэ з, адпаведна, ліпеня да верасня, іх не запускаць, але потым баяры ўсё ж такі прымаюць рашэнне пра тое, каб гэтых адных рыцараў Рэчы Паспалітай стравіць з іншымі рыцарамі. Яны нават выходзяць там пад Масквой, пачынаецца такое бадалава
паміж гэтымі і гэтымі. Жалкеўскі выязджае на сустрач да Яна Петра Сапегі, які на той момант з'яўляецца яшчэ гетманам у Лжэдмітрыя. Яны дамаўляюцца про то, каб не праліваць братняй крыві. І, в прынцыпе, на гэтым вайна, што называецца, прадухіляецца паміж гэтымі тушанцамі і адпаведна, прадстаўнікамі ўжо караля, да, то есть Жалкеўскім. Вось, Жалкеўскі застаецца у Маскве у якасці каменданта гарнізона. Зноў ж такі, гарнізон гэта не акупацыйныя войскі, гэта саюзнікі. То есть сітуацыю ў горадзе кантралюе семібаяршчына, маскоўскія роды. Ситуацию у региона контролююць маскоўскія роды. Менавіта маскоўскія роды рассылаюць, там, што называецца, загады, каб мясцовае насельніцтва, Суздалі кім-небудзь, там, ці ва Владзіміры, давала харчаванне войскам, якое да іх прыйдзе, як прадстаўнікі вось гэтага караля, царя уже Владзіслава. Вось. І войска таксама размяшчаецца, то есть размяшчаецца на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы у гэты час. Вось. І вядзе перамовы, таксама і спрабуе перананяцца на службу ўжо да Жагімонта. Жагімонт не мае грошай, бо, зноў ж такі, гэтыя ротмістры, там, Сапега, там, Млоцкі і іншыя, яны, у тых, у кого былі добрыя, моцныя войскі, яны, конечно, спрабавалі наняцца цалкам, і іх наймалі. У кого былі там нармальнае ўзбраенне, а у кого было слабае ўзбраенне, іх не наймалі. Адпаведна, то есть, было пытанне, зноў ж такі, яны, звычайна, хацелі, каб ім заплацілі ще за службу у Лжэдмітрыя. Кароль казаў, прыбачце, вы мне не служылі, з якой радасці я вам дам грошы. Больш таго, у гэты час ім трэба яшчэ разлічвацца з войскам, якое стаіць у нас і ваюе яшчэ са шведамі ў інфлянтах, а гэта все грошы. А падаткаў у нас сталага скарбу у нас няма. І, скажем так, МВФ няма, ніхто нам грошы з этого не дасць ніадкуль. Ось, і таму, адпаведна, тут пытанне вельмі вялікае з тым, ты не можаш зрабіць, значит, не абяцаеш. І вось у гэтым усім адбываецца такое, што называецца баданне. Што ў гэты час таксама адбываецца цікавае для нас асабіста. У гэты самы час маскоўскія баяры пачынаюць раздаваць царскае фамільнае срэбра золата ротмістрам. У тым ліку перападае грошы, ідуць там з скарбніцы маскоўскага царства, ідуць і да Сапегі Яна Петра. І ён атрымаў ад маскоўскіх баяраў две шапкі, магчыма, нават эту шапку Мономаха, але таксама, адпаведна, маскоўскае яблыка, то есть дзяржава, і скіпетр царскі у залог за тое, каб служыў далей і змагаўся за адпаведна ўжо царя Владзіслава. Сапега займаецца, адпаведна, падвозам харчавання да Масквы, бо, зноў ж такі, у гэты час пачынаецца гэтае самае бурленне, ідзе у Маскве, вакол Ніжняга Новграда збіраюцца гэтыя самыя і данскіх казакоў збіраюцца, адпаведна, сілы анты-владзіслаўскія і антыбаярскія. То есть тут вельмі моцны чыннік, гэта менавіта гісторыя пра тое, што ў Маскве ідзе вайна, што называецца, супраць Масквы, бо Масква зажралась, мякка кажучы, яна прыцягнула на сваю тэрыторыю ворагаў, які іх рабуе, і вось, адпаведна, пры гэтым, зноў ж такі, ідзе гісторыя пра тое, што сапраўды гэта і то есть і іншыя этнічныя людзі, і людзі з іншай верай, да? І тут маскоўскія баяры таксама вельмі актыўна раскручваюць, і у тым ліку там Філарет, бацька будучага царя Михаила Романова, ён вельмі актыўна... Михаил Романов, до речі, в гэты час сидзіць в залоге в Москве, за Владзіслава ён выступае. Але яны пачынаюць раскручваць эту гісторыю пра змаганне з антихрыстам, з замежнікамі і так далей. З'яўляецца першае апалчэнне, яно пачынае ісці да Масквы. Калі пра гэта становіцца зразумела, што будзе далей, што гэта ўсё не скончыцца так проста, на ситуацию глядит Станислав Жалкеўскі, говорит, давайте-ка я отсюда убегу, бо я уже выиграл, как бы. И он забирает большую частку московской казны, забирая с собой, вынимая с монастыря, вынимая шуйских, и везе их у Польшу.
Вот гэты чалавек выйшаў просто на самых аптымальных момантах, просто вот в ідэале просто выйшаў з гэтага ўсяго. Але ну, а далей, адпаведна, а далей, як звычайная сітуацыя павісае на плечах Вялікае княства. Значыць, кіраўніком у маскоўскім гарнізоне становіцца Александр Корвін-Гасеўскі. Вот, дарэчы, таксама цікавы момант. Ось класічная карцінка, у нас вот гэты карузлік у нас везде в Вікіпедіі будзе, да? І гэта так карява людзі узнавілі, што называецца вось гэтую карціну. Вось это арыгінал карціна, а вось гэта, што называецца тое, што мы бачым в кожным, што называецца, падручніку і паўсюль. Убачыце розніцу, да? Просто візуальна, з прапорцыямі і так далей. То есть, у дадзеным выпадку сапраўды Гасеўскі быў сапраўды вельмі таленавітым і, галоўнае, ну, практыкуючым, што называецца, рыцарем. Ён асабіста удзельнічаў у шматлікіх бітвах, баях, то есть, ну, ён быў фізічна развітым чалавекам, так што, ну, мякка кажучы, прадстаўленне такім чынам яго, мякка кажучы, дыскрэдытуе слегенца. Значыць, так вось, кіруе у гэты час Гасеўскі, пасядзеўшы ў Маскве, да і плюс да таго, в прынцыпе, паколькі ён быў спецыялістам, да, яшчэ у час, ну, бо ягоны бацька таксама быў у Віцебску, ён таксама у Віцебску быў там і пісарем і так далей. Ён арыентаваўся ў нашых усходніх усіх справах, і ён арыентаваўся ў тым, што сапраўды ідзе ў Маскве сацыяльная вайна. Маскоўскія баяры пры Гадунове пачалі запрыгонванне сялян, толькі пры Гадунове. То есть у нас адбываецца працэс раней. Власне кажучы, чаму гэта напруга адбылася і выбух таксама, бо пры Гадунове пачынаецца запрыгонванне сялян, а на поўдні у іх ёсць таксама казацтва. І вось гэта неволя і воля, да, адзін супраць аднаго ваююць, і вось тут Гасеўскі, карацей кажучы, прыходзіць з аднаго боку з поўначы гэтыя мужычкі з баярамі, з іншага боку прыходзіць данское казацтва, і Гасеўскі стравлівае казакоў з гэтымі паўночнымі там ніжэгародцамі там і навагародцамі. Ён піша фальсіфікат, які выдае, ну, то есть, і аднаго з вязняў баярына там паказвае гэты фальсіфікат, там кагосьці там катуюць, штосьці крычыць, там, ну, карацей, робіць такое прадстаўленне, пасля якога, што называецца, адсылаюць вось гэтага сведку відавочнай змовы маскоўскіх баяраў з, адпаведна, там Ліпуновым кіраўніком адпаведна ўсяго першага гэтага земскага апалчэння, адсылае і дае нават грамату, якой напісана, што значыцца паўночныя гэты самы Ліпунов хацяць перабіць тых паўднёвых і зрабіць іх там прыгоннымі. Ну, карацей, казакі выклікаюць Ліпунова на размову і засякаюць Ліпунова, але, зноў ж такі, разваливается это апалчэнне, паўночныя зыходзяць, але паўднёвыя застаюцца, да, гэты казакі. І, в прынцыпе, ёсць праблема з тым, што сапраўды сітуацыю канчаткова гэта не мяняе, хаця трохі паслабляе. Праз пэўны час у нас в 2011 в 2011 годзе прыбіраюцца ў Маскву яшчэ адзін вялікі абоз, і потым прыбывае яшчэ зімой, прыбіваюцца яшчэ полк жаўнераў з Вялікага княства, уже на чале з Будзілам Стравінскім. І вось тая другая ратацыя, якая была ў гэтай Маскве, яна зыходзіць з тэрыторыі, адпаведна, Масквы на тэрыторыю Вялікага княства і кароны. Караняжы, тут таксама прынцыповы момант. У нас два войскі, у нас два скарбы. Караняжы ідуць у Львов, нашыя грамадзяне ідуць у, адпаведна, Берасце. І, зноў ж такі, з аднымі разлічваецца каронны скарб, з іншымі разлічваецца скарб Вялікага княства. Тыя прадстаўнікі Вялікага княства, якія, адпаведна, пайшлі ў Львов і былі ў складзе фармальна каронных харугваў, таго ж самага Збароўскага, напрыклад, афіцыйна, да, яны атрымаюць разлік у, адпаведна, Львове. Той самы Вільямоўскі, той самы Скумен Тышкевіч, той Маскевіч у складзе роты Парыцкага і так далей. Той самы Гасеўскі нават атрымае. Ну, бо, зноў ж такі, скажам пряма, што скарб Вялікага княства быў пусты на той момант, а карона не воевала, да, на той момант, она не платила на той момант за войска, напрыклад, у інфлянтах.
і ў іх былі грошы. Вот таму, адпаведна, гэтыя таварышы нас арыентаваліся, сказалі, мы пойдем туды, атрымаем там. Наши прастаяць яшчэ ў берасці да 13 года, яшчэ 2 гады прастаяць яшчэ ў берасці, зноў ж такі, чакаючы выплату ад Вялікага княства. Вось. Далей адбываецца, зноў ж такі, момант звязаны са спробай дэблакады. І, зноў ж такі, на маскоўскім Крэмлі кіруе ў гэты час афіцыйна, калі з'язджае Гасеўскі, улады пераходзяць да Мікалая Струся, а другім чалавекам у гарнізоне будзе Восіп альбо Ізоп, адпаведна, Будзіла. Ён, адпаведна, будзе весці перамовы з ўжо другім апалчэннем, і масквалі будуць складаць, типа, ну давай-ка там зробім там зараз які-небудзь шахер-махер, і мы вводзім у Кремль, мы вас всех адпусцім, ну а этих там палякаў вы парежаце там трохі. Тое захоўвае вернасць таварышам, пабрацімам, што называецца, перамовы далей не ідуць, але па факту ўжо кольцо аблогі замыкаецца, прыходзіць паўночнае апалчэнне яшчэ з Ніжняга Новгароду Велікае на чале з Змініным і Пажарскім, і яны там фактычна 3 месяцы яны трымаюць у аблозе гэтай самай, да, вот, ну, не 3 месяцы, нават больш, да, фактычна паўгады яны трымаюць у аблозе гэты самы гарнізон. То есть, ну і тут уже вельмі страшная гісторыя пра тое, які там быў голад. Гэты голад суправаджаўся канібалізмам, гэты голад суправаджаўся тым, што яны там паелі все і пачалі там есці трупаў. Там нават там гераічны нейкі казак быў, які здолеў перадаць інфармацыю і зноў ж такі здолеў вярнуцца у адпаведна Кремль, але ён парушыў дысцыпліну, яго за это павесілі. То зноў ж такі нават у такім стане дысцыпліну трымалі. Ось, але як толькі ён павіс, праз дзень к вечару яго снялі, просто хтосьці украл яго і съел. То есть, ну, страшная гісторыя. Ось, у Вялікім княстве Ян Карлі Хаткевіч сабраў адпаведна ротмістраў, якія паспрабавалі з ім прайсці і зрабіць, што называецца, дэблакаду Масквы. Не атрымалася, ну, зноў ж такі, кавалерія, вельмі цяжка кавалерія ваяваць, як з танкамі, ну, цяжка ваяваць у гарадах, не ўдалося прабіцца да Масквы, ну і гарнізон фактычна быў ужо абрэчаны, і 25 кастрычніка, альбо там 5 лістапада гарнізон здаўся. Здаліся яны пад гаранты, вось, здаліся яны пад гаранты того, што называецца, што іх адпусцяць, але, в прынцыпе, як звычайна, дамаўляцца з тымі, хто не выконвае дамовы, марная справа. Вось, яны, гэты гарнізон спачатку выпусціў маскоўскіх баяр, в тым ліку Мішу Романова, іх там хуценька, што называецца, Пажарскі кампанія, менавіта ўжо нармальнае войска выцягнула маскоўскае баярства ад простых халопаў. Ну, а калі ўжо выходзіла войска кароны і Вялікага княства, іх, адпаведна, яны патрапілі ўжо пад раздачу і, адпаведна, большая частка з іх патрапіла у палон. Іх разаслалі па ўсей Маскве, ну і, адпаведна, колькасць агульную мы не можам сказаць, колькі было на момант канца гэтай усей эпапеі, прыблізна каля 2000. Ну, бо, зноў ж такі, мы маем распісанне вось гэтых палонаў, і потым мы маем сітуацыю з абменамі. Першы ўжо падчас заключення перамір'я. Ось, як ўжо скарачаючы, да, ўжо тут ўжо я ўжо так шмат разговариваю. Так вось, пасля таго, як войска Вялікага княства і кароны, адпаведна, в першую чаргу ў дадзеным выпадку кароны, бо взяло ўрэшце Смаленск, потым там стаялі роты палкі Патоцкага каронныя, але таксама ім не плацілася жалаванне, жолт не плаціўся, яны зышлі з, адпаведна, Смаленска ў 13 годзе і пашлі в Быдгощ, такі славны польскі горад. Ну, зноў ж такі, на тэрыторыі кароны, значит, караняжы. І далей на Смаленску стаяла ўжо залога, з якой кіраваў Александр Корвін-Гасеўскі і потым, адпаведна, Стравінскі Бальтазар.
брат ягоны, адпаведна, быў у Маскве, яго ў палон забралі, ось, а іншы брат заставаўся на свабодзе, што называецца, і дапамагаў вельмі моцна. Значыць, в 13-м годзе Михаил Романов, ужо як новы царь, пачынае контрнаступ, ён ідзе на Смоленск, спрабуе, яго там атлупцоўваюць. У 11-м годзе Сойм, што называецца, пасля там доўгіх перамоваў дазволіў Александру Лісоўскаму вярнуцца на службу да Великого княства, он стал полковником на службе Великого княства, и в 11, 12, 13 годах Жигемонт Ваза ему подначаливая татаров Великого княства Литовского. Ён подначаливая татаров ему, и татары Великого княства Литовского идут на оборону межу, відповідно, на той час у Заволоччя. Заволоччя – это опочка, ось у гэтай края, то есть это сучасная Россия, это поўдзень сучасной Псковской области. Ось, там размещаются гэтыя войскі, якія, в принципе, змагаюцца з рознымі, там, і са шведамі, бо там у гэты час шведы спрабуюць акупаваць Новгород і Псков, яны змагаюцца супраць там Шуйскага, не прабачце, уже тады Романова. Ось, і ў 15-м годзе пачынаецца вось тое, што мы будзем казаць, вось гэта самая класічная гісторыя пра лісоўшчыкаў, даўгія рэйды Александра Юзефа Лісоўскага, які адпаведна квартир спачатку на тэрыторыі, адпаведна, значит, вакол Гомеля, да, і ён пачынае рух на тэрыторыю России, он праходзіць з поўначы праз, адпаведна, Паволжье верхняе па колу Москву, робіць велізарнае кола, рабуе там, адпаведна, спальвае Росток, Торжок, там, в аколіцы Суздаля, Ярослаўля. Некаторыя раз'езды дабіраюцца до Белага моря, то есть, ну, такая вельмі такая прыгожая рыцарская гісторыя. Вось, ну, і потым, зноў ж такі, вяртаецца ён у раён Гомеля, там збірае чарговы раз войска, дастаткова моцна яны, калі так глядзець на крыніцы, рабуюць гэты самы Гомель, ну, там его попалили конкретно. Ну, были дастаткова мерзкие товарищи, на самой справе дисциплину не трымалі кепска. Адносіны з мясцовым насельніцтвам яны выражаліся ў фразе «дай альбо заберу». Ось, ну і там поўна ўсіх гэтых гісторый про то, што сапраўды войска, якое стаяло на пастоях, на лежах, як тады называлася, яно было горш запаганена, нашае войска, в адносіны да сваіх сялян. Ось. Акрамя таго, у гэты ж самы час згадаем, што ў гэты самы час вельмі шмат запорожскіх казакоў таксама круціцца па тэрыторыі России рабуючы, і не толькі рабуючы, але змагаючыся там, дапамагаючы войскам Великого княства. І яны таксама ідуць на тэрыторыю Украіны, і таксама ідуць назад на свае базы праз тэрыторыі Беларусі. І таксама робяць рабаўнічыя напады. У тым ліку дасталася і Слуцку, яны спалілі Слуцк, запорожскія казакі ў 612 годзе. Таксама яны, адпаведна, там розныя варыянты дезерціры, які там той самы Тупальскі, які быў спачатку у нас яшчэ у войску Лжедмітрія, ён кіруе там войскам, якое разрабавала Копысь, напрыклад, да, спалілі, просто там пазабівалі мясцовых мяшчанаў, ну, цяжкая гісторыя. Ось, адпаведна, супраць іх ужываецца рэгулярная армія, Ян Караль Хаткевіч іх разбівае. Таксама некаторых разбівае, адпаведна, Станіслаў Жалкеўскі. Адбываецца у 13-14 годзе на тэрыторыях нашых стаіць некалькі канфедэрацыяў, сталічныя, берасцейскія, інфлянскае войска, і там яны рабуюць, і за гэта ўсё трэба плаціць, за ўсю гэтую службу. Шляхта бярэцца за галаву, спрабуе, і сапраўды там па 3, па 4 надзвычайна карацей падаткі, велізарныя грошы збіраюцца. Вось, і за гэта яны, ну, і адпаведна разлічваюцца. Але з гэтых разлікаў мы, в прынцыпе, можам хаця б персаналі узнаць вось гэтых людзей, якія былі на, там напісваецца, яны былі там на Смоленску, яны былі на Москве, яны былі ў інфлянскім войску, вось тым пачалі служыць, напрыклад, у інфлянтах, потым пашлі з сапегай на Москву, потым, адпаведна, вярнуліся ў Великое княства. І вось, як бы, вось гэтыя імёны. І гэта тыя, з кім разлічылася Великое княства Літоўскае.
Ну, про карону таксама скажам, што сапраўды ось эта частка з каронай у складзе сталічных атрымала, я пра гэта ўжо казаў, разлік у Львове. Ось таксама ну, вайна, наступная вялікая кампанія, гэта была і апошняя кампанія гэтай вайны, гэта адпаведна змаганне за апошні акорд, що називається, спроба атрымаць царскую корону вернуть, бо, зноў ж таки, там, московские бояре не все погодились с тым, что царом стал нескоронный Попович Мишка Романов, Мишута. Вот. І, адпаведна, яны паспрабавалі у 17-м годзе пайсці у наступ, адпаведна, на Москву. Ян Кароль Хаткевич кіруе войскам Великого княства, сам, адпаведна, каралевич Уладзіслаў, ён кіруе коронным войскам. В 17-м годзе была гісторыя з тым, што казакі запорожцы ў той час вельмі набедакурілі в Османскай імперіі, і туркі сказалі, што баста, мы пачынаем вайну. І караняжы, понятно, не могли ісці на Москву, бо іх зараз конкретно подпалило, бо там, адпаведна, была конкретная пагроза пачатку войны. Война пачнецца только в 621 годзе, Хотинская война так званая, але тады сапраўды караняжы бояліся, што пачнецца война, і яны не пашлі на Москву, а войска Великого княства ўжо пашло на Москву. Войска Великого княства спрабуе взяць Можайск, Волоколамск. Вось, калі прыходзяць караняжы, з караняжамі таксама прыходзіць каля 20 тысяч запорожскіх казакоў Петра Сагайдачнага, знакамітага украінскага гетмана. Яны, адпаведна, пачынаюць вайну вельмі так прагрэсіўна, агрэсіўна, да, то есть яны там рабуюць гэты поўдзень Москвы, маскоўскай дзяржавы, паляць яго, але зноў ж такі, як толькі дабраліся, гэтае войска пачынаецца запорожскае больш рабаваць, чым падначалівацца, адпаведна, каралевічу. Дысцыпліну захоўвае войска Великого княства, падыходзяць яны пад Москву, спрабуюць узяць маскоўскі Кремль. Адпаведна, нашы войска Великого княства здолелі взяць одну вежу, коронное войско не здолело взять ничего, в тым ліку запорожцы. Ну, пайшла, до речі, контратака московского гарнизона, у якой удзельнічалі бежецкие немцы. Так само это история про то, что в Москве жили, была великая диаспора немецкая, пехота немецкая, але московская, да, уже частково православные немцы. Ударили, наши дні утрымаліся, адпаведна, таким чынам реальная магчымасць атрымання ўлады у Москве была страчаная. Ну, зноў ж таки, то есть, на той час люди не ведалі, што это была апошняя магчымасць, да? Але по факту, само собой, то есть, і Москва, і Великое княство былі вельмі паслабленыя гэтай вайной, ім трэба было ўжо дамаўляцца. Зноў ж таки, у нас черговый раз, то есть у 610-11 году заключаецца дамова са Швецией в інфлянтах, але ў 18 годзе шведы паново пачынаюць перці на інфлянты. Тут однозначно будзе вайна з Турцыяй, трэба дамаўляцца по-любому, потому что, ну, на 3 фронты, нават такая велізарная, а сапраўды была самая великая краіна ў той час на кантыненце, нават такая великая краіна не сможа супрацьстаяць усім з 3 бакоў, да? То есть, ну, вы просто людей не сможете туды-сюды перакідваць, это велізарныя тэрыторыі. Ось, пачынаюцца перамовы, Сапега з Гасеўскім пачаткова патрабуюць ад Москвы тое, каб далучылася да Великого княства там Новгород, Пскоў, карацей, выставляюць такія канкрэтныя велізарныя патрабаванні. Ну, зразумела, што утрымаць гэтай тэрыторыі праблематычна. І было б і атрымаць іх, зноў ж такі, 1 снежня 2018 года ў Дзянулін заключаецца перамір'е, і, адпаведна, на нашыя, да Великого княства Літоўскага далучаецца Смоленскае воеводство, да короны польскай далучаецца, адпаведна, северскія землі. Ну, вот, і ствараецца такое Чернигово-северские земли, доходит так само до короны. То есть это было апошняе пашырэнне Рэчы Паспалітай. Вось. Што датычыцца таго, як паводзілі сябе ўжо новыя ўлады на тэрыторыі гэтай Смаленшчыны. Новые улады, адпаведна, улады Великого княства Літоўскага абвясцілі пра рэстытуцыю маёмасці родам, якія былі выгнаны з гэтай тэрыторыі ў 1514 годзе.
Адпаведна там сапегі, адпаведна ляцкі, адпаведна іншыя шматлікія роды, якія былі ў Вялікім княстве, вярнуліся на сваё ўладанне. Кіраваць гэтай тэрыторыяй, ну, фармальна пачынаюць накіраваць фактычна гасеўскімі, і бацька і сын становяцца воеводамі, адпаведна смаленскімі. Таксама кіруе тут адпаведна друцкія сакалінскія, таксама Глібовічы, Абуховічы. Невельскае стараства трапляе спачатку ў склад смаленскага воеводства, потым полацкага воеводства. Вось, сярод маскоўскіх родаў, якія тут застаюцца толькі, адпаведна, Пацёмкіны, Салтыковы і там, адпаведна, Мяшчэріны. Але іх сапраўды не шмат, 54%, як зараз ужо смаляне гэта ўсё паказалі, 54% гэтых родаў шляхецкіх, якія будуць у смаленскім княстве да патопу, гэта роды, якія будуць мець паходжанне з тэрыторыі сучаснай там Беларусі, з тэрыторыі ВКЛ. Вось. Такім чынам, што мы маем? Мы маем тое, што адпаведна гэтыя ўсе падзеі прыводзяць у нас да апошняга, што называецца, поспеху Вялікага княства літоўскага на ўсходнім накірунку, але пра то, што это быў апошні поспех, мы дазнаемся толькі праз 500 гадоў. І ці быў ён апошні, это вось вялікае пытанне. Ось. Дзякую за ўвагу, калі ласка, пытанне. Давай. Пытанне? На 1654 год, так, на 2020, як у нас 5 уже зараз, не. Ну, нельга такім чынам, ведаеце, праз 500 гадоў штосьці прад'яўляць. Такім жа чынам можна все што заўгодна, як Пуцін заняцца, да? То есть все што заўгодна. У людзей свядомасць, яна будуецца на працягу там 2 пакаленняў. У нас таксама была гэта гісторыя з дзедзічынай і спадчынай. Да? Спадчына — это твоя асабістая рэч, которую ты атрымаў ад бацькі, а дзедзічына — тое, што ты атрымаў ад дзеда. І вось тое, што дзедава, то это маёмасць твайго роду. І адпаведна, то это спрадвечна ваша. А калі у вас там 2-3 пакалення ўжо там не жыве, і вас там няма, ну то што ты будеш прад'яўляць? Каму ты што будеш прад'яўляць? Ну.